Перамена месцаў. Югася каляда. Чытае Валянціна Малініна. Цягнік рушыў. Гэтая незвычайная гісторыя адбылася ў той год, калі паміж Гомлем і Менскам пусцілі новы цягнік. Урачысты, чароўны, як навагодняя ялінка, цягнік стаяў ля менскага перону і выпраменьваў мяккае святло ў ранні кастрычніцкі прыцемак. І ўсе цягнікі, якія займалі астатнія каляіны сталічнага вакзалу, у момант састарэлі побач з гэтай прамяністай сярэбранай стралой. Новы цягнік меўся неўзабаве адправіцца. Пасажыраў бянтэжыла лёгкасць, з якой цяпер пачыналася вандроўка. Права ехаць у старых цягніках трэба было заслужыць, узбіцца з торбамі на 3 вузкія стромкія коўскія прыступкі, чапляцца за парэнчы ці за руку памагатага, як лезці на танкавую браню ў поўным рыштунку. А ў новым цягніку варта было націснуць кнопку, падсвечаную зялёнымі лямпачкамі, і празрыстыя дзверы разляталіся ў бакі. І толькі крок, адзін лёгкі крок заводзіў пасажыраў металёвае чэрава механізму, які меўся пракласці светлавы тунэль ад гораду да гораду, праз імжысты вецер восені, праз золь і цемру кастрычніка, праз шэрыя вёскі, знелюднелыя дачы, мокрыя лясы і журботныя пусткі. Новы цягнік дзяліўся на вагоны хіба ўмоўна. З пункту гледжання пасажыраў ён быў адной суцэльнай трубой. Праз гэта тыя, хто ехаў цягніком упершыню, крыху марудзілі на пероне, не ў змозе адшукаць свой вагон па колькасці шчэпак. Вось і чарговыя пасажыры не адразу, але даволі хутка знайшлі дзверы з лічбай 3 і ўвайшлі ў сярэдзіну. Гэта была пара, падобна муж і жонка, калі даць веры пярсцёнкам. Абое стрункія, высокія ў чорных палітонах. У вагоне яны агледзеліся і адразу абмяняліся ухвальнымі позіркамі. Нават раней, чым рушылі да сваіх месцаў. 44, 45, паведаміў мужчына, ля вакна і пасярэдзіне. Ён дапамог жонцы зняць паліто і, склаўшы, уладкаваў яго побач са сваім на паліцы над крэсламі. З твару новы пасажыр быў зусім не стары, хоць і не юнак. Рысы твару ён меў выцягнутыя і мяккія, тонкі нос, доўгія вейкі, журботна складзеныя вусны. Даўгаватая пасма гладкіх каштанавых валасоў неслухмяна падала на твар, блыталася ў тонкіх залацістых акулярах, і ён адкідаў яе імклівым рухам галавы. Як быццам увесь час так ездзілі, ціха заўважыў мужчына жонцы, і тая адразу скептычна хмыкнула. Увесь час. Яна была прыцішыла голас, але суседзі пры жаданні маглі б выразна пачуць яе прамову. Вядома, ты ж праз гэтыя пакуты не праходзіў, у Гомлі вучыўся. Студэнт жа можа дадому толькі ў пятніцу з'ехаць. Дык на Гомель людзей было столькі, што пляцкартныя вагоны парабілі агульнымі. Без палітонаў сям'я не згубіла свайго падабенства. Наадварот, абое ў тонкіх чорных швэдрах з высокімі гарлавінамі і ў чорных жа нагавіцах. Мабыць, муж з жонкай маглі б выглядаць падобнымі і з аблічча. Яна таксама мела доўгі выцягнуты твар і немаленькі нос. Маглі б, але ж выглядалі зусім рознымі. Калі ў мужа галоўнай рысай была мяккасць, то з жонкай было ўсё наадварот. Ейныя валасы, значна цямнейшыя за мужавы, можа і пафарбаваныя, утваралі нядоўгае да плеч карэ з жорсткай лініяй зрэзу, валасок да валаска. Ніводная пасмачка адтуль і не спрабавала выпасці. Яе можна было б назваць прыгожай, калі б нехта наважыўся рабіць кампліменты чалавеку з такім суворым і рашучым выразам твару. «Неяк у апошні момант узяла квіток», — працягвала жонка. «І ехала, ты толькі ўяві. На бакавінцы столік раскладала і сядзела паміж 2 мужыкамі, такімі, ведаеш, не агрэсіўнымі, але на падпітку. У пятніцу. Яны то засыналі і завальваліся на мяне, то скардзіліся, што ім выпала нудная суседка.
Мужчына ў чорным швэдры рассмяяўся. Скажам шчыра, я б цябе вясёлай суседкай таксама не назваў. Пэўна, толькі ён меў змогу ўтаймаваць гэтую гарпію, бо жонка з нечаканай спагадай засмяялася ў адказ. Яны занялі свае месцы. І абое, без папярэдняй змовы, зноў пачалі разглядаць інтэр'ер новага цягніка. Крэслы, абцягнутыя цёмна-зялёным вэлюрам, яшчэ чысцюткім, мелі складаную форму, з траістым падгалоўнікам, з шырокім падлакотнікам, а ніводнага вострага ражка ці канта, усё закругленае і загладжанае. Так некалі мастакі і футурысты малявалі крэслы міжпланетных пілётаў. Поўны эфект касмічнага карабля давяршалі прыбіральні з металёвымі рабрыстымі дзвярыма, што ад'язджалі ў бок, агаляючы бліскучыя начынні, і сістэмай кнопак і лямпачак. Адылі гэта дзікунства. Усё ж знайшла да чаго дачапіцца суворая жанчына. Так цешыцца са звычайнага цягніка. 20 гадоў, не, 25 гадоў яны цягнулі электрасетку да Гомля. Ніхто не верыў, што ў нас дызелі, а не электрычкі. Ну, ведаеш, муж паправіў акуляры. Я лепей буду цешыцца, што да 40 гадоў атрымаў магчымасць за 3 гадзіны даехаць да Гомля. Можа, да маіх 50 пабудуюць усходні аб'езд. Жонка, з недаверам слухаючы неўласцівыя мужу прамовы, раптам здагадалася, што той з яе кпіць. Ты проста адвакат д'ябла. О, дарагая, муж молітоўна склаў далоні. Калі я адвакат д'ябла, ты пякельны суддзя. Гэта, верагодна, было нейкім сямейным жартам, бо яны адразу кіўнулі адно аднаму, як бы спаборнікі пасля раўнду, і жонка адцеміла. 1-1. У гэты момант да цягніка падбегла наступная пара. Невысокая дзяўчына ў ружовай куртачцы, з якой праз гарлавіну і рукавы вылазіў стракаты швэдар, і ў джынсах у абцяжку, надзетых як быццам з мэтай спыніць павелічэнне таго, што іх расцягвала. І за ёй мажны хлопец у чорнай куртцы. Каротка стрыжаны, амаль пад 0. Ля дзвярэй вагона здарылася невялічкая замінка, якая змусіла ўсіх пасажыраў інстынктыўна зірнуць на новапрыбылых. Спосаб трапіць усярэдзіну, ды яшчэ калі няма правадніка, быў, скажам шчыра, невідавочны. Хлопец адразу закаціў вочы і пераклаў задачу адмыкання дзвярэй на спадарожніцу. Яна, аднак, не разгубілася, а адважна ўзялася торгаць і трэсці дзверы, пакуль не дамаглася поспеху, ляпнуўшы па зялёнай кнопцы. Зайшоўшы ў вагон, дзяўчына ў ружовай куртцы спынілася і пляснула рукамі. Ох, прыгажосць! Ейны спадарожнік прамаўчаў, адно вырухнуў цяжкай сківіцай, гледзячы ў бок. Ён меў такі выраз твару, быццам не задаволіўся асартыментам беляшоў і чабурэкаў у прывакзальнай ядальні. «Ой, а дзе нашыя месцы?» – спытала дзяўчына, і ён зноў закаціў вочы, як на пероне. Мабыць, праз тое, што квіткі, як аказалася, былі ў тэлефоне дзяўчыны. І ўвесь час, пакуль цягнуўся пошук смартфона ў маленькім заплечніку, пошук месцаў на білеце, пошук месцаў у вагоне, ён прастаяў з ваўкаватым выглядам. Іхныя месцы знайшліся побач з ужо знаёмымі нам мужам і жонкай у чорных швэдрах. Побач, але не зусім. Адно месца было з краю, трэцяе ў шэрагу каля жанчыны з чорным карэ, а адно ля вакна, насупраць яе мужа ў тонкіх акулярах. Не надта зручна, але так заўжды бывае, калі браць квіткі ў апошні момант. Хлопец без развагаў і размоваў заняў крайняе месца і адразу ж выцягнуў ногі ў праход. Дзяўчыне нічога не заставалася, як ісці на крэсла ля вакна. Сесці насупраць свайго хлопца яна не магла, усё ўжо было занята. І ледзь-ледзь новыя пасажыры крануліся крэслаў, як цягнік, нібы выхукнуўшы паветра, шчыльней стуліў дзверы, загуў і рушыў спачатку павольна, а потым хутчэй і хутчэй паўз новы аўтавакзал, інтэрнаты на Бабруйскай па левым баку, пустую пляцоўку з-пад чэрвеньскага рынку праваруч, хмызы і гаражы,
праз пожні, лясы і масты над рэкамі, з гораду ў горад. «Ух!» — з палёгкай сказала дзяўчына ў ружовай курцы. «Ледзь паспелі». Яна агледзелася. Цягнік быў шыкоўны. У Менск яны, ехаўшы, былі начным цягніком, у звычайным купэ. Але цяпер будуць ездзіць толькі гэтым. І людзі як быццам усе прыстойныя ў вагоне. Ну і не дзіва. Гэта ж не прыгарадны дызель, куды трэба пішчом пхацца. Ёй закарцела з кімсьці падзяліцца эмоцыямі, хоць бы словам перакінуцца. Але Толік мала таго, што сядзеў далёка, дык да таго ж, як набычыўся яшчэ ў метро, так і сядзеў моўчкі, крыўдаваў. Яна стала прыглядацца да іншых пасажыраў. Падлеткі побач ужо паўгіналі шыі і ўтаропіліся ў свае тэлефоны. Суседзі насупраць? Там ехалі муж і жонка, прыстойныя аж занадта. Яна б і звярнулася да іх, што тут такога? Аднак яны былі вельмі занятыя размовай міжсобку. Дакладней, жонка, тая, з бліскучымі валасамі, нешта распавядала на вуха мужу ў такім самым чорным швэдры, быццам сужэнцы змовіліся. Яна мімаволі пачала прыслухоўвацца да размову суседзяў. На жаль, жанчына наўмысна прыцішвала голас, так што чуваць былі хіба ўрыўкі. Маеўскі. Пра начальніка свайго, які падпалкоўнік, і другога намесніка, абодвух. Да сяржанта і уладкавалі ў раённы пастарунак, каб не выкідваць з органу, бо як быццам свой, і каб маўчаў. Ёй здалося, быццам гэты муж у акулярах не ўхваляе расповед сваёй сур'ёзнай жонкі. Нешта такое непрыемнае яна, відаць, расказвае. Пра падпалкоўнікаў нейкіх. Вунь як адхінуўся. Нешта перапытаў. Зараз пасварацца. Аднак у момант яна страціла ўвагу да суседзяў, бо ў яе разгарнулася асабістая драма. Толік, ні слова ёй не сказаўшы, нават не паспрабаваўшы замірыцца, хай і сам быў вінаваты, устаў і пайшоў прэч па вагоне. «Ой, а ты куды?» — не стрымалася яна і выгукнула роспачна, пра што адразу пашкадавала, бо Толік нават не павярнуў галавы да яе. Затое суседка ў чорным, а з ёй і муж, хай сабе і не паказалі выгляду, але спынілі гутарку. Выходзіць, Толік яе публічна зняславіў. Яна на імгненне згубіла нітку размовы. З хвіліну таму яна пачала была расказваць мужу адну наколькі абуральную на гэтулькі ж камічную гісторыю. Скандал ва ўпраўленні ўнутраных справаў, калі адзін маёр з рэўнасці дарваўся да тэлефонных размоваў начальніка і ананімным лістом даслаў іх з пагрозамі на службовую пошту. Суперсакрэтная гісторыя, якая адразу ж разнеслася і па ўсім упраўленні, і па адвакатах, і па суддзях. Абуральным тут было тое, што чалавека, які скарыстаў службовае становішча і зрабіў выманне запісаў у аператара, не судзілі, а панізілі цішком у званні і запхнулі кудысьці ў раённы пастарунак. А смешны быў, вядома, змест размоваў. І тое, як кіраўніцтва спалохалася маральнай паліцыі і пабаялася нават звольніць вінаватага. Пакінулі ў органах, каб залагодзіць. А то хто яго ведае, чаго ён яшчэ наслухаўся. Але Валік адразу завёў любімую музыку. Як ты можаш з імі працаваць, хлусы, злачынцы? Спрэчка пра міліцыянтаў у іх з Валікам была вельмі даўняя, даўнейшая за іх на шлюб. Таму яна вырашыла не працягваць. Аргументы бакоў не мяняліся. А няго ж яна працуе не з імі. І калі сыдзе, то будзе ўсяго толькі на аднаго чалавека меней. На чалавека, які падпарадкоўваецца закону, а не кумаўскім сувязям. А як жа тваё сумленне? А маё асабістае чыстае. А як у такім асяроддзі не запэцкацца? А вы ўсе хочаце застацца ў белых пальчатках, дык а ў мяне будзе праца ў чорным. І гэтак далей, і да таго падобнае. Усё гэта было 1000 разоў прагаворана. І тут яны з Валікам мімаволі сталіся сведкамі маленькай сямейнай трагедыі.
Дзяўчына, якая сядзела насупраць мужа ля вакна, ледзь не расплакалася. Бо сусед праваруч, гэты здаравезны хлопец з тварам, на якім змагаліся агіда з абыякавасцю, падняўся ды рушыў кудысьці, не адказаўшы сваёй дзяўчыне. Ці, можа, нават жонцы, бо тая мела пярсцёнак на руцэ. І без таго гэты бугай не надта ветліва з дзяўчынай паводзіўся, дык яшчэ і дэманстратыўна адасобіўся. Альбіна інстынктыўна пашкадавала суседку. Ажно закарцела нешта ёй сказаць на знак падтрымкі. Але дзяўчына сама звярнулася да яе з даволі нечаканай просьбай. «Выбачайце, ці можна з вамі месцамі памяняцца? Я да яго вось...» Яна кіўнула на пустое месца побач з Альбінай. «А вам ля вакна зручней будзе, напэўна». Альбіна пагадзілася. Каля вакна сапраўды было зручней. Прынамсі, можна было выцягнуць ногі і натыкнуцца не на суседа насупраць, а на валіка. Але Альбіна з суседкай па вагоне была нязгодная прынцыпова. «Я б на тваім месцы ніколі не сядала да яго бліжэй», — падумала яна, але прамаўчала, бо дзяўчына парады ў яе не пыталася. Яна сядзела і, схіліўшы галаву, чакала вяртання свайго сужэнца. Прамаўчаць Альбіна прамаўчала, але ў думках ужо ўзнеслася на катэдру ў чорнай мантыі, а ў руцэ з'явіўся судзейскі малаток. На тваім месцы. Так, па-першае, хай гэты мацак там і застаецца, куды ён пайшоў. Быў бы ён маім мужам, ён бы ўжо ім не быў. Па-другое, Альбіна, увайшоўшы ў ролю, крытычна агледзела дзяўчыну. Цяжка будзе тут даць якой рады. Валасы выпаліла ажно да жаўцізны. Цяпер іх толькі ў хвост і сцягваць. Адзенне на 3 памеры меншае, нагул. Хто носіць джынсы ў абцяжку пры такой вазе? Тут трэба нават не нагавіцы мяняць, а худнець. Кілаграмаў на 10-20. І колер ружовы гэтай куртачкі. Ай, тут рабіць не перарабіць. Альбіна так захапілася няпрошаным выпраўленнем, што не заўважыла, як пачала пільна разглядаць дзяўчыну. Мані ад позірку суворай суседкі ажно паблажэла. Яна з выклікам зірнула ў адказ, і тая нарэшце адвяла вочы. «Якая ж ты злая, напэўна», — у думках упікнула яе Маня. «Як тебе муж трывае? Такі інтэлігентны, мяккі чалавек. А гэтая чорная, напэўна, ў міліцыі робіць. Нездарма ж пра Орыгана нешта расказвала. Як выцягне дручком, ды косткі пераламае. Жах!» На імгненне яна забылася на Толіка, але неўзабаве сумныя думкі зноў нахлынулі. Па вяртанні ён так і застаўся сядзець моўчкі, выцягнуўшы ногі, адно што ўтаропіўся яшчэ ў тэлефон. Яго было не зрушыць. Цягнік між тым разагнаўся да 100 кіламетраў на гадзіну і мчаў праз непраглядную вільготную цемру, пакідаючы ў ёй светлавы адбітак, які імгненна знікаў.